Над маім лунае лёсам Беларусь моя. Навошта табе каардынацыйная рада? Беларуская справа гэта маё жыццёвае прызначэнне. Да маіх бацькоў прыходзілі КДБ і рабілі ператрус. Каласы пад цэрквом тваім, зразумела. Нарадзіла 3 дзяцей, усё запусцілася. О, так, фітнес. Вітанкі, сябры! Гэта Воля Броман, канал Аба, рубрыка «З намі цікава». І сёння ў мяне ў гасцях сяброўка Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, актывістка дыяспары Сан-Дыега, дэлегатка каардынацыйнай рады 3-го склікання. Я ведаю яшчэ аматарка беларускай літаратуры і прыгажуня з ідэальнымі цягліцамі, калі вы сочыце за яе соцсеткамі. Марыя Ефімова. Прывітанне, Воля, прывітанне ўсім. Маша, раскажы, як даўно ты ў ЗША і з якога горада Беларусі ты пераехала? Ну, ў ЗША я амаль 10 год, плюс-мінус, і я з Берасця, з Беларусі. А чым ты займаешся ў ЗША? Гэта не сакрэт, я персанальны фітнес-трэнер. Калі вы яшчэ не падпісаны на Машу, падпісвайцеся, там є шмат лайфхакаў і прыгожых фотаздымкаў пра фітнес, калі вас цікавіць фітнес і здароўе. І вось скажы, я ведаю, што да, цябе цікавіць тэма там фітнеса, здароўя і як тут беларушчына. Чаму цябе цікавіць беларушчына? 10 год у ЗША, уже там жыві сабе амерыканскім жыццём. Ну, слухай, я сабе таксама задавала гэтае пытанне. Калі я прыехала ў ЗША, я была поўнасцю расчаравана ў беларускім пытанні, у дэмакратычным руху і думаю, трэба пачынаць новае жыццё. Вось я ў ЗША. Беларусь застаецца ў мяне ў старане, у баку, я ўсё, амерыканскае жыццё ў мяне на першым плане, буду тут амерыканкай. Але ж, як там у Сокалава Воіша, над маім лунае лёсам Беларусь моя. Ну, карацей, не змагла я адвярнуцца ад Беларусі, таму што пасля 20-го года, 20-й год у ўсіх сумленных беларусаў заставіў нейкі свой след. Вось ён мяне так натхніў, што я зразумела, што ад Беларусі мне нікуды не дзецца, што Беларусь у маім сэрцы, гэтак ведаеш, як ускалыхнула гэта хваля зноў, як каханне назаўсёды, як каханне на ўсё жыццё. Вось у мяне Беларусь – гэта каханне на ўсё жыццё. І я вярнулася ў гэтую справу, і я абсалютна, у мяне такое адчуванне, што беларуская справа – гэта маё жыццёвае прызначэнне. То бок, дзе бы я ні была, што бы я ні рабіла, я павінна, вось я адчуваю патрэбу рабіць нешта для таго, каб Беларусь паўстала з вось гэтага стану, што яна зараз ёсць і у якім стане была дагэтуль. То бок, для яе светлай будучыні, для дэмакратыі ў Беларусі. Бачыш, я сёння буду мімікраваць пад Лукашука, нават адзела еўрарады адцішоў. Я ведаю, што ўжо пасля нацыянальнай ідэі Лукашука сама ўжо інтэрв'ю так сабе, але буду цябе ўсё роўно пытаць сёння. Давай. Раскажы пра вашу суполку Сан-Дыега. Ці існавала яна да 20-го года? Ці вось яна актывізавалася і сабраліся вы толькі пасля 20-го? Яна існавала і да 20-го года. У нас раз на год была імпрэза, дзе ўсе беларусы збіраліся, рабілі дранікі, гэтым займаўся Дзімка з Машай, у нас ёсць такія актывісты, прывітанне ім. Вось, і гэта было не так часта мы збіраліся. І ідэя была толькі больш культурніцкая.
Пасля 20-го года мы все сталі лепшымі сябрамі. Ну, не кажу ўсе, но вось менавіта чалавек 20 вось у нас такіх ёсць, вакол якіх групуюцца астатнія, і мы збіраемся не толькі паесці дранікаў, але ж па ўсякіх іншых беларускіх справах, то бок напісаць лісты палітвязням. У 20-м годзе мы ўсе хадзілі на мітынгі. То бок беларусы ў Сан-Дыега існавалі, вось калі я тут ёсць, вось гэтыя ўсе 10 год яны існавалі і будуць існаваць. Жывуць беларусы Сан-Дыега. І што галоўнае, вось мы пашыраемся, то бок у нас зараз суполка не толькі Сан-Дыега, але мы вельмі сябруем з тых, хто побач з намі, з беларусамі Оранж Каунці, з беларусамі Лос-Анджелесу. У нас шмат імпрэзаў разам. Вось, напрыклад, на Купале ў гэтым годзе мы ездзілі да беларусаў Лос-Анджелеса. Тут не так даўно мы рабілі сумеснае мерапрыемства з беларусамі Оранж Каунці. То бок это не толькі беларусы Сан-Дыега, это ўсе, хто вакол нас. Ну і зразумела, усе беларусы Злучаных Штатаў Амерыкі, калі нейкія вялікія імпрэзы, мы імкнемся, каб дэлегаты з нашай вобласці таксама там прысутнічалі. А вось пра цябе скажы, ты па жыцці вось лідарка і такая актывістка, ці менавіта пасля 20-го года ты ў сабе знайшла гэтыя якасці? Па праўдзе кажучы, я ўсё жыццё такая. З мяне энергія прэ. Я проста паўсюль. І мне не хапае час. Вось галоўнае, што мне не хапае, гэта час. У мяне столькі ідэяў, столькі ўсяго ў галаве, што проста дайце час, каб гэта ўсё зрабіць. У дэмакратычным руху я ўжо вельмі даўно, амаль са школы. Можа, і са школы я памятаю. То бок, і ў мяне вельмі такое абвостранае пачуццё справядлівасці. Калі я бачу, што нешта несправядліва, мяне аж сціскаецца ўсё ўнутры, і я вось іду і за справядлівасць змагаюся заўсёды. То бок, так, я думаю, што гэта лідар па жыцці. Ну, слухай, а вось ты кажаш са школы. Я проста калі жыла, напрыклад, там, першыя 17 гадоў у Каленкавічах, і мне падаецца, там увогуле пра які актывізм, якое палітычнае жыццё ніхто нічога не ведаў, тады нават інтэрнэта не было, і я ўвогуле не ведала. Потым мы пераехалі у Гомель, і, конечно, сорамна сказаць, што я ў Гомелі таксама нічога не было, таму што мы ведаем, што самыя выбітныя нашы лідары руха палітычнага, дэмакратычнага, яны з Гомеля, але чамусьці, я пра гэта не ведала, калі жыла. А што цябе, вось, чаму ты была ў гэтым палітычным жыцці? У цябе бацькі такія былі, ці асяродак? Як вось ты туды попала? Яно неяк само мяне знаходзіла, скажу. Нічога я спецыяльна не рабіла. Я вучылася ў класе з паглыбленым вывучэннем беларускай мовы і літаратуры. І у нас вось такое натхненне беларускасцю было яшчэ адтуль. То бок яно ў мяне са школы. У нас вельмі добрыя настаўнікі былі. Вось гэта белы-чырвоныя сцягі у нас у сэрцы, пагоня у нас у сэрцы. Мы нават калі пісалі вось гэтыя нейкія... Я прыйду да сяброўкі, там, каб пагрукаць ёй у дзверы, там, каб яна выходзіла гуляць. Яе няма, я ёй пішу, не было ж гэтых тэлефонаў. Я ёй пішу, там, ты дзе бадзяешся, то і сёй на беларускай мове. Пішу і ў канцы, жыве Беларусь. То бок, вось такія ў нас стасункі былі з аднакласнікамі. Не з усімі, но вось гэтая беларускасць была з дзяцінства. Па-другое, у мяне бацькі, яны з вобласці культуры. То бок маці у мяне рэжысерка, а бацька працаваў з мастакамі, у яго была свая галерэя ў Берасці, і мы ведаем, што мастакі, вось все людзі культуры, у іх вельмі вострае адчуванне гэтай ідэнтычнасці Беларусі. У некаторых з іх. Калі мы там працавалі, калі у нас была галерэя, амаль усіх было такое
адчуванне. Шмат хто з мастакоў і хто з дзеячоў культуры размаўлялі на беларускай мове ў паўсядзённым жыцці. Гэта можа некага здзівіць, але так, і тады былі людзі, калі я навучалась у школе, гэта было даволі даўно, людзі ў паўсядзённым жыцці размаўлялі на беларускай мове. Зразумела, што да бацькоў прыходзілі сябры, і я чула іх размовы, было шмат размоваў пра адраджэнне, пра несправядлівасць да беларускай мовы, літаратуры і ўвогуле ўсяго беларускага. То бок гэта ўсё неяк праходзіла праз мяне, мы ведаем, што дзеці вельмі добра гэта ўсё ў сябе упітваюць, і вось яно са мною ўжо па жыцці. Я думаю, што гэта назаўсёды. Ну і, я яшчэ не сказала універсітэт. Універсітэт у меня таксама быў адна з маіх адукацый, гэта беларуская мова, літаратура і гісторыя. Там вельмі у Берасці я навучалась, і вельмі добры прафесарскі склад быў, просто зоркі. Там і Калеснікаў прафесар. Гэта адзін з найлепшых сябраў Адамовіча. Адамовіч гэта той, хто першы пачаў пісаць так, як зараз піша Алексіевіч. То бок яна не скрывае, што гэта адзін з яе настаўнікаў. І Зарэцкая, адна з вядомых краязнаўцаў Беларусі. То бок, і калі нас запрашалі вось нейкія вечарыны ці нейкія чытанні вершаў былі у кватэрах прафесуры, і некаторых са студэнтаў туды запрашалі. І мы бачылі гэтыя бела-чырвоныя сцягі, якія вісяць у іх у пакоях. Мы бачылі гэтыя пагоні і адчувалі гэтую беларускую мову ў паўсядзённым жыцці, не проста афіцыйна, вось як яны размаўляюць ва ўніверсітэце ці там на нейкім такім узроўні. То бок гэта ўсё вось праз мяне прайшло, і ўсё гэта са мною. Ну, класна, ты распавядаеш, я трошкі зайздрошчу, таму што звычайна чуюць, напрыклад, мне таксама гістфак, і ўсе: «Ой, гістфак, клас, так ты там беларусізавалася». А наадварот, я навучалася ў Гомелі на гістфаку, і там абсалютна не было нечага такога беларускацэнтрычнага. У нас гісторыя Беларусі выкладалася на расейскай мове. Дарэчы, гісторыя Еўропы, некалькі выкладчыкаў выкладалі на беларускай, але я разумею чаму, таму што яны, напэўна, пісалі свае. Памятаеш, быў такі момант у пачатку 90-х, калі ты выкладаеш па-беларуску, то табе нейкія там надбаўкі даюць. Даплачваюць, так. Былі напісаныя ўжо гэтыя ўсе лекцыі па-беларуску, яны іх і захавалі. Дзякуем Богу за гэта. Што хаця б гісторыя Еўропы была па-беларуску, а гісторыя Беларусі была ў нас на расейскай мове. І я памятаю, мне вельмі падабаўся выкладчык адзін новай гісторыі Беларусі, тому што ён так цікава распавядаў пра сталінскія рэпрэсіі, усе гэтыя жахі. Вось тады ў мяне сфармавалася такое НКВД, але ён вельмі зневажліва казаў пра беларускую мову. І я тады так думала, ладно, а зараз думаю, я яму зараз дала бы, там паспрачалася, шкадую, што мне очень... Цікава. Слухай, у мяне вось тое, што я расказвала, гэта быў філалагічны факультэт. У меня была такая цікавая спецыяльнасць, у меня была палова філалагічнага факультэту і палова гістарычнага факультэту. То бок, ўсё ж такі філалагічны факультэт на мяне больш уплыў аказаў, чым гістарычны. То бок, там вось гэтая беларускасць, то бок, я думаю, што больш звязанасць з моваю, як з'яваю, яна больш праз мяне прайшла. Гістарычны факультэт, зразумела, даў мне нейкія веды, але ж уплыў ўсё ж такі на мяне зрабіў больш, на маю беларускасць, на маё адчуванне беларускасці больш зрабіў філалагічны факультэт. Так, мы паразмаўлялі пра твою беларускасць, паразмаўлялі пра суполку Сан-Дыега. Цяпер навошта табе каардынацыйная рада? Як ты туды попала, раскажы? Ой, гэта вельмі цікава. Вось пра каардынацыйную раду. З чаго ж пачаць? Пачнем з таго, што калі адбываецца нейкая несправядлівасць, я заўсёды рэфлексую, думаю, чаму так адбываецца і як мы можам гэта змяніць. І вось тое, што адбываецца зараз на Беларусі,
Як мы можам дапамагчы ў гэтай справе? Мы можам данаціць, але ж калі мы данацім, то гэта ўсё ж такі мы дапамагаем, то гэта дапамога ідзе следству, то бок усе палітзняволеныя, на што мы данацім, гэта ўсе donation, яны ідуць на следства. Следства таго, што нарабіў звар'яцелы Лукашенка. Як мы можам зрабіць нешта так, каб гэтага прусака трошкі прыхлопнуць, не трошкі, а ўвогуле там прыціснуць? Як гэта можна зрабіць? У гэтых умовах, што ў нас зараз склаліся, гэта можна зрабіць толькі палітычна. То бок палітыка вельмі марудная, павольная справа, але ж на дадзены момант, з майго пункту гледжання, гэта адзінае, што можа спрацаваць у гэтым выпадку. Ну, можа, нейкія там цуды ці нейкія змяненні ў вайне з Украінай могуць паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, але ж менавіта я бачу, што вось з боку палітыкі можна яго Лукашэнку прыціскаць. Так, вось каардынацыйная рада. Я туды не збіралася балатавацца, ну, то бок недзе, можа, нейкая думка там адзін раз і праскочыла, там, калі мы там, Надзея прыязджала, распавядала пра каардынацыйную раду, Надзея Нортон. І я такая думаю, ну, можа, там паспрабаваць ці што. І тут у мяне, я ж казала, што я ў палітыцы вельмі даўно, то бок не тое, што вось пасля 20-го года, а я яшчэ са школы. І тут да мяне тэлефануе адзін чалавек з майго прошлага. І ён кажа, Маша, мы тебе памятаем, і зараз глядзім твою стужку ў Фейсбуку і глядзім, што ты актыўная, і мы б хацелі бачыць цябе ў сваім спісе. Ну, яны не скрывалі, што вельмі вялікі ўплыў тое, што я жыву ў ЗША і што яны б хацелі бачыць у сваім спісе прадстаўніка. Ну і скажы, які гэта спіс быў? Гэта еўрапейскі выбар спіс, і у гэтага спіса ёсць агульнасць тое, што гэта была калісьці у большасці з яе чальцоў, гэта была, ну, не калісьці, гэта партыя палітычная ў Беларусі. Я не буду агучваць, таму што яна яшчэ існуе, не тое, што існуе, а юрыдычна напісана ў Беларусі, каб не пастаўляць людзей, якія ў Беларусі зараз, і, можа, там недзе на паперы яны ў гэтай партыі ёсць. Ну, то бок, гэта фракцыя еўрапейскі выбар. Я трапляю нумарам 10 у гэты спіс, што, ну, даволі высока. І ўсё, калі адбыліся выбары, я туды не трапіла. Мы ўсе такія, окей, ну не трапіла. Ну там, канешне, былі там прыгоды з кватэрамі, у многіх паадбіралі, хто туды балатаваўся. Ну, то бок, я ведала, на якія рызыкі я ішла. А ці быў нейкі пераслед цябе асабіста? Ну, напрыклад, там да маіх бацькоў прыходзілі КДБ і рабілі ператрус. Ці было штосьці ў цябе такое? У мяне бацькі тут. То бок, прыходзіць у Беларусь няма да каго. Яны прыходзяць, але ж пасля 20-го года я там ужо засвяцілася. Увогуле, у мяне палітычны прытулак яшчэ пасля парламенцкіх выбараў, я думаю, 12-го года. То бок, гэта доўгая гісторыя, і я там у іх, яны назіраюць гэтыя ўсе органы ўлады, тое-сёе, назіраюць у Беларусі за мной даўно і сочаць. То бок, калі яшчэ ў 20-м годзе недзе здымак мяне са сцягам бела-чырвона-белым праміргнуў на Фейсбуку, да суседзяў прыйшоў нейкі чалавек з лаптопам, паказвае ім і кажа, дзе яна? Яны такія, ну, яе няма. Такі, ну, вось будзе там, вось вам тэлефончык, патэлефануйце мне. Ну, мне пра гэтае сказалі, ну, то бок, яшчэ пасля 20-го года яны гэта адсочваюць. З каардынацыйнай радай яны, што цікава, апісалі гэта, і напісалі такую паперу вялікую на кватэру, прычым яна не мая, і ўвогуле, ну, там такое, ну, гэта паказвае на тое, як улады ўсё ж такі баяцца гэтага ўсяго руху дэмакратычна і ну, робяць ужо
такія рэчы, што аж смешна. Ну, самае галоўнае, што я ведала, што рызыкі наконт людзей і наконт маіх родных няма, таму што усе блізкія мае родныя, яны тут, і што я людзьмі не рызыкую. Так вось, я была ў 10 нумар у гэтым спісе, я туды не трапляю. Ну, не трапіла, ну, шкада, канешне, ну, не тое, што я ўжо рыдала. Паспрабавала, думаю, ну, як ёсць. І потым адмаўляецца адзін, адмаўляецца другі. І і мне нейкі віншаванні прыходзяць з сяброў, тое сёе, ну, тыя, што ў справе. Я такая, што ўвогуле тут адбываецца? І тыя, што адмовіліся, яны былі вышэй у спісе, і я падымаюся вверх і ўжо даведваюся, што я дэлегатка Каардынацыйнай рады трэцяга склікання, і на наступны дзень у нас ужо агульны сход. Вось так вось я стала гэтай дэлегаткай і працую ў Каардынацыйнай радзе. А як ты адносішся да таго, што ну, я зараз гэта не пра твой спіс, а ўвогуле пра спісы, што туды я ўжо маўчу пра то, што казалі, што панабіралі там дзяўчын дзеля галачак за гэтых гендерных квотаў, уже мы гэта абмяркоўваць не будзем. А тое, што многія людзі, як бы проста знакамітыя людзі сябе ўпісалі ў спіс дзеля нейкага хайпу папулярнасці, каб за іх згаласавалі, а потым яны ці тупа не ўдзельнічаюць, як мы ведаем, лідар аднаго спіса, які там упісаўся, адзін сам нідзе не удзельнічае. А ці проста паздымаліся потым? Ну, што я скажу? Нармальна я да гэтага адношуся. Вельмі цікавая увогуле гэта ўся справа з Каардынацыйнай радай. Мяне гэта ўсё не то, што яны там здымаюцца, а ўвогуле ўвесь гэты рух вельмі задавальняе, таму што людзі спрабуюць нейкія свае механізмы, то бок, каб туды трапіць. Калі яны там здымаюцца, мы не ведаем, чаго яны зняліся. Ведаеш, можа, там яны зразумелі, што гэта не іх справа. Можа, іх там папрасілі вось дзеля хайпу, як ты кажаш. Ну, хацелі, зрабілі, калі гэта спрацавала, то добра. Ну, не спрацавала, то як ёсць. Тыя, што не ўдзельнічаюць, дарэчы, пра каго ты кажаш, ужо там трохі ўдзельнічаюць. І я не магу іх асуджаць, таму што гэта ўсё ж такі валантэрства. І хто колькі можа даць часу да гэтай справы, той столькі і дае. Другое пытанне, колькі мы хочам бачыць ад іх нейкіх справаў. І ці выкладаюцца яны, ці яны ідуць за сваёй праграмай, ці могуць зрабіць ўсё, ці больш за тых людзей, якія трапілі б туды на іх месца. Гэта ўжо, я б сказала, кожнага з іх асабістае пытанне, такое пытанне сумлення. А ў цябе не было такое жадання, там быў нейкі адзін сышоў там за бульбасрачам, мы зараз уже новую хвалю сыходаў, там нейкія былі там спрэчкі, там адзін сышоў за спрэчак, а другі сышоў, там трэці, ці не было такое, о, які крынж, трэба мне отсюда уцікаць, пакуль зусім не скацілася. Слухай, ну я ўжо ў палітыцы, я ж кажу, я ўжо гэта ўсё бачу, у мяне ўжо прышчэпкі ад гэтых усяго. І калі я наадварот гэта ўсё бачу, гэта паўсюль, гэта не толькі ў Каардынацыйнай радзе. Калі паглядзець на любы парламент, там, на еўразвяз, гэта розныя людзі. Спрэчкі гэта добра, канфлікты, я лічу, гэта добра, калі яны канструктыўна вырашаюцца. То бок, калі ўсё ідзе павольненька, все так, все згаджаюцца, то бок мы не атрымліваем Лукашенка і яго сістэму. А калі ёсць людзі, якія не згаджаюцца з табой і не пераходзяць на нешта асабістае, а проста спрабуюць вырашаць, каб усіх все задаволіла. Мы заўсёды ведаем, што ёсць нейкае трэцяе рашэнне, якое можа задаволіць адзін бок і другі. Калі вось канфлікт вырашаецца такім чынам, гэта заўсёды добра. Канфлікт гэта добра. Іншае, што шмат людзей пачынаюць успрымаць гэта асабіста на сябе, то бок яны там абраджаюць, ці там, ну, такі, ой, мяне пакрыўдзілі, пайду я адсюль. Трэба заўсёды адрозніваць сваю асабістасць і справу.
То бок ёсць канфлікт, ёсць нейкае пытанне, яго трэба вырашаць. І ну, вось такое. І як ты кажаш, бульба-срачык, і гэта, я не кажу, што добра, таму што я думаю, гэта калі пераходзяць на асабістасці, а калі канфлікты, гэта справа добрая, гэта такое, што дрыгва варушыцца, то бок няма застою гэтай вады, і вось вада становіцца больш чыстай, калі ідзе высвятленне нейкіх пытанняў. Вось пра канфлікт. Нядаўна было такое, што у справе, у перамовах з бокам ЗША, у перамовах з боку США, з Каардынацыйнай рады, не было прадстаўніка дыяспары ЗША. Гэта, вось я за гэтае месца вельмі змагалася, каб не проста прадстаўнік дыяспары ЗША, а прадстаўнік працуючы з грамадскасцю, той, хто менавіта працуе з дыяспорай ЗША, той, хто працуе з урадам, мог бы там удзельнічаць. Ну, дзякуй Богу, да больш-менш паразумення мы з Каардынацыйнай радай прыйшлі, і я удзельнічала ў онлайн-сесіі, але ж да офлайн-сесіі мы так і не дамовіліся. Я спадзяюся, што Каардынацыйная рада у наступным годзе ці у нейкіх будучых сустрэчах будзе больш звяртаць увагу на прадстаўнікоў беларускай дыяспары ў ЗША. А чым ты тлумачыш такое, што мы заўсёды як быццам адарваныя ад Еўропы? Ну, таму што мы адарваныя ад Еўропы. Перш за ўсё, час, там сход. Я памятаю, я вырашыла там нейкі універсітэт, вось не нейкі універсітэт, там вольны універсітэт ці гуманітарны, думаю, пайду, буду вучыцца там на лідараў палітычных, ну, нешта такое. І там мне прызначылі гэты, ну, там ідзе пытанне, інтэрв'ю, па-мойму, было гэта о 5 раніцы ці што. Я такая, ну, думаю, ну, добра, там будзем шмат народу, я там включу себе навушнічкі, паслухаю, што я ўключаю, такая яшчэ в ложку ляжу, а там 5 чалавек, і гэта было такое асабістае інтэрв'ю, то бок я павінна была вось так вот сидзець, як мы з табою, а на тым баку 5 чалавек мяне гэтай камісіі. Я такая, ё-маё, што рабіць? А я такая в ложку, такая, думаю, паслухаю. Стаю такая вся, мы павінны бачыць ваш твар, што вы гэта вы. Бягу, думаю, где гэтае святло? Такая, включаю гэтае святло, тая камісія, а я такая з прастой, hello, а там нейкі чалавек сидзіць, ну, калі жанчына хоча, мы можам камеру і выключыць. Яны пабачылі мой гэты спужнелы твар о 5 гадзіны раніцы і вырашылі, ну, добра. Ну, карацей, гэта вось першае адрозненне ў часе. Па-другое, канцэнтрацыя беларускай дыяспоры ўсё ж такі ў Вільні і ў Варшаве, як па мне. Вось гэты весь варушняк увесь ідзе там. Але ж я вельмі люблю беларусаў ЗША, наколькі яны адданыя, наколькі яны ўсе гараць ад сэрца справаю, і мне за іх крыўдна, што у палітычным жыцці, тое, што ў нас канцэнтруецца ў Вільні, Варшаве, мы застаемся ў баку. І вось моя асабістая мэта, акрамя таго, што ісці ў Каардынацыйнай радзе па праграме нашай фракцыі, тое, каб голас беларускай дыяспары ў ЗША, ён быў чутны, і каб нас не ігнаравалі. І я бачу, што Каардынацыйная рада патрошкі пачынае прыслухоўвацца да гэтага, і вельмі спадзяюся, што гэтая тэндэнцыя будзе працягвацца, менавіта тое, што на нас звярнулі ўвагу, і нарэшце мы калі-небудзь будзем удзельнічаць у такіх вось вялікіх
імпрэзах, і на нас будуць звяртаць больш увагі. Ты ведаеш, вось гэта і была моя галоўная матывацыя. Чаму я захацела весці гэтую рубрыку, тому што я паглядзела, як ты сказала, якія класныя гэтыя беларусы ЗША. Я іх так люблю, а ніхто пра іх не ведае. Я ўжо нават гэта не на наша мэтавая аўдыторыя, нават не Еўропа, а самі беларусы ЗША не ведаюць, колькі ў нас цікавых, класных людзей. І таму менавіта мне цікава з вамі размаўляць з усімі. Згодна. Слухай, так, палітыкай цікавішся, беларушчынай цікавішся, літаратурай цікавішся. Адкуль фітнес? І тэма здароўя. О, так, фітнес. Фітнес, ну, ён заўсёды быў у маім жыцці як хобі. Ён быў як хобі, і пасля адной маёй працы, якая мне брыдла, я вырашыла проста пайсці на нейкія курсы. Пайшла на гэтыя курсы, нейкі там сертыфікат мой першы, аэробіка ці што, я не памятаю нават, аэробіка. Ну, вельмі добрая там была у нас вось гэтая інструктар. І атрымаўшы яго, я пайшла не тое, што працаваць, падпрацоўваць. Такая справа для душы была у Берасці. І я паралельна працавала, у мяне была фірма па шырокафарматнаму друку у Берасці. Я была саўладальнікам яе і лічылася намеснікам дырэктара. І паралельна, калі ў мяне быў вольны час, ну там нейкая структура і расклад, я працавала фітнес-трэнерам. І потым я так дапрацавалася, так яно прайшло праз маю душу, што я пачала зарабляць больш грошаў на гэтым фітнесе, чым дырэктаркай у сваёй жа фірме. То бок гэта вельмі добра прайшло у мяне, і пайшло гэтая справа. І калі я ўжо прыехала ў ЗША, я вырашыла, што я буду працаваць для душы. То бок дзеля грошаў я буду працаваць толькі тады, калі мне няма чаго будзе есці. І у ЗША гэта нашмат усё складаней. То бок тут сертыфікацыя павінна быць іншая. Я адвучылася, у мяне AA degree, гэта нешта накшалт, можа, ну, не скончаная вышэйшая адукацыя. То есть у меня kinesiology, health and nutrition. Вось адвучылася я і тут, мне вельмі шмат часу пайшло на вучобу. Ну, вось так, ён са мною па жыцці, вось я працую. Але ж у мяне ідзе накірунак больш з seniors, як гэта пенсіянеры, 55+. Вось, я больш працую з імі, таму што ў мяне ёсць яшчэ адукацыя gerontology, гэта навука вось аб старэнні, як наш арганізм становіцца больш, як старэе арганізм. Я гэта ўсё разумею, гэтыя працэсы. Вось і мой лепшы сябр з маіх кліентаў, яму 90 год будзе на наступным тыдні. І проста я бачу, і вось з ім фітнес ўсё жыццё. І я бачу, што гэта працуе. Тобто, хто займаецца, той больш за ўсё будзе у сталым узросце больш энергічным. Слухай, ну я читаю твои дописы, якія ты там по стадыям распісваеш, але вось хтосьці, хто не чытае, паглядзіць, такая лянівая дупа, як я. Вось з чаго пачынаць? Вось я там нарадзіла 3 дзяцей, усё, запусцілася, як кажуць, такая жонка, якая ў халаце ходзіць там і нічым не займаецца. З чаго пачынаць поўны нулявы ўзровень? З якога фітнеса ты параіш? Я ўвогуле раю пачынаць з самаўсведамлення. На халеры гэта цябе трэба. Вось на халеры яно цябе трэба. Вось сядь, пасядзі, падумай. Вось я хачу быць больш энергічнай, я хачу быць больш здаровай. Вось гэта павінна быць, перш за ўсё, гэта павінна быць першаснай матывацыяй. Энергія і здароўе. Пахудзець, патаўсцець, то бок
body image – гэта ўсё другаснае павінна быць. Так вось, хочаш ты быць больш энергічнай, больш здаровай. Што тебе падабалася ў дзяцінстве з актыўнасці? Нічога, кніжкі Нічога. чытаць. Вось, нічога, кніжкі чытаць. Добра, нічога не падабалася. Калі тебе падабаецца прырода, ідзеш і гуляеш, проста шпацыруеш. І вось першасна не трэба грошаў, нічога не трэба, ну, можа, там нейкую там абутак там больш-менш добры. Прайшлася паўгадзіны, пагуляла. Добра, вось проста трэба выпрацаваць у сябе звычку. Паўгадзіны, як мінімум, шпацыраваць там вось па прыгожых мясцінах. Пахадзіла месяц, звычка ў цябе ўжо ёсць. Гэта вельмі важна, каб была звычка. Потым ты дабаўляеш тэмп, то ўжо ты не проста ходзіш там і ой, якая прырода, ты ўжо больш пачынаеш трохі пацець. Потым, можа, ты дабаўляеш яшчэ 10 хвілінаў, не 30 хвілінаў, а 40 хвілінаў. Шпацыруеш больш хутка. Потым тебе ўжо ўсё дабаўляеш бег. Дадаеш бег. Пачынаеш бегаць 10 хвілінаў, 10 хвілінаў ідзеш, 10 хвілінаў бяжыш, 10 хвілінаў ідзеш. То бок вось гэтыя першыя крокі з усталявання звычкі нешта рабіць. Так, я згодна з табой цалкам. Вось ты вельмі слушна сказала пра гэтую звычку, што мне заўсёды праблема, я такая, все, вось як ты кажаш, мне там спіна баліць, буду займацца, каб энергія была і здароўе было. І, напрыклад, я там сабе набыла скакалку, я 10 дзён паскакала, і все, потым там штосьці здарылася, мы паехалі на вакацыі, я ось, закінула, і я ўжо не магу вярнуцца да гэтай руціны. Вось самае цяжкае выбудаваць. Так. Я ведаю, што ты чытаеш вельмі шмат па-беларуску, з дзяцінства, са школы. Мы разам з Машай у кніжным клубе ЗША. Раскажы, вось парай нашым чытачам топ-5 тваіх любімых беларускіх кніжак, і сучасных, і класічных. 5. Добра. Топ-5. Ну, я люблю вельмі Бахарэвіча з сучаснай літаратуры. Гэта моя любоў. Вось «Плошча перамогі». «Ператрус у музеі» Бахарэвіча мне вельмі падабаецца тым, што калі б я магла так прыгожа пісаць, і гэта ўсе мае адчуванні пра 20-й год. Вось хто хоча пераглядзець свае пачуцці пра 20-й год, вось вельмі раю гэтую кнігу. Ну, Караткевіч, я ведаю, што гэта, канешне, ўжо для многіх гэта вельмі папсова, але ж хто не чытаў Караткевіча, трэба перачытаць. Я ўключу гэты спіс, таму што ведаю, што ёсць шмат людзей, хто хоча яго перачытаць. А якая твоя любімая кніга ў Караткевіча? Ну, «Каласы пад сярпом» тваім, зразумела. Гэта проста вось прачытаеш, і ты ўжо ў цябе такі гонар, што ты беларус, і вось гэтыя адчуванні ўсе, як у таго Алеся, усе тыя ж перажываеш. Някляева паэзія мне вельмі падабаецца. Быкаў, зразумела, таксама як Караткевіч, трэба пачытаць. Ён цяжка чытаецца, але ж у яго вельмі добры, ён псіхалагічна вельмі добра разглядае людзей з розных бакоў. І вось нават калі мы ў нашым кніжным клубе чыталі, перачытвалі «Знак бяды», і Сцепаніда мне вельмі блізкая па духу. Вось я проста адчуваю, што Сцепаніда – гэта я. Нават калі ў такія моманты адчаю, калі ўжо не ведаеш, што рабіць, і калі ўжо жыццё ўвогуле цябе не дае выбар, все роўна нешта робіш. Так, 5 набрала ці не яшчэ? Ну так, мабыць, Бахарэвіч, Някляеў, Караткевіч, Быкаў. Ну давай, уже калі мы па пісьменнікам, 5-го якога-нибудь пісьменніка ці паэта. Давай жанчыну якую уже. Хто тебе з жанчын? Ну, «Па што ідзеш воўча» Святланы Курс. Ева Віжнавец, так, псеўданім. Ну, цудоўны топ, я з многім згодная. Увогуле я магу працягваць, можа, кагосьці і забылася. У нас і шмат паэтак добрых, і паэтаў сучасных. Увогуле літаратура мяне радуе, беларуская сучасная.
Так, ёсць чаго выбраць. Мы, сябры, у кніжным клубе чытаем, і ў нас просто там на кожны месяц спаборніцтва, якую кнігу пачытаць, а потым яшчэ туду-ліст, там, што нам трэба пачытаць, яшчэ на гады распісаны. Таму, я думаю, будзе жыць наш клуб. Каму цікава, далучайцеся, пішыце нам у каментарах, і мы вам дашлем спасылку на кніжны клуб. Маша, і вось напаследак табе такое пытанне. Што табе ўвогуле матывуе і натхняе? Я зразумею, што тебе па жыцці ты энергічная, табе трэба штосьці рабіць, але ўсё роўна, што тебе матывуе, натхняе заставацца актывісткай беларусаў ЗША? Мяне натхняюць, самі беларусы. Я вельмі люблю беларускі дух, і беларусы ўсё ж такі адрозніваюцца ад усіх нацый. У іх ёсць асобая такая асаблівая энергетыка. Але ж вось апошнім часам мне трохі гэтая любоў у такім бадзяючым стане, таму што вось заўсёды чуеш гэтае пытанне: што мы зараз можам зрабіць для Беларусі? Там гэты вар'ят стаіць, вакол яго ўсе гэты са зброяю, там нічога мы не можам зрабіць. Вось заданацілі, там садзяць усіх, там ужо ўсіх пасадзяць. Між іншым, заданаціць можна і ананімна, за гэта не пасадзяць, таму данацім, спадарства. І яшчэ вось гэты BDA, Беларусь Democracy Act. Вось Аба зрабіла ўсё, растлумачыла, чаму, навошта гэта патрэбна. Беларусы Амерыкі, калі ласка, звярніце на гэту ўвагу. Трэба патэлефанаваць проста. Той Лукашенко нават не будзе ведаць, што вы туды тэлефанавалі. Не абавязкова быць грамадзянінам. Проста звяжыцеся з сенатарам, з прадстаўніком, з кангрэсменам, з урадам Амерыкі і распавядзіце пра сітуацыю, што адбываецца на Беларусі. І ім гэта інфармацыя патрэбна, яны бачаць, што вы цікавіце гэтым. Чаму яна ім патрэбна? Таму што вы іх выбаршчыкі, ці будучыя выбаршчыкі. Дзякуй, Маша, што ты пра гэта ўзгадала. Сябры, я разумею, што зараз на слых, напэўна, вельмі цяжка ўспрымаць шмат інфармацыі. Пад гэтым відэа мы пакінем спасылкі на допісы АПА, дзе ёсць падрабязная інструкцыя, на якіх сайтах вам знайсці пра вашых сенатараў і прадстаўнікоў Кангрэс, скрыпт тэлефонных званкоў і што ўвогуле такое акт аб дэмакратыі Беларусі. Вы, калі ласка, па іх перайдзіце, пачытайце, і, як Маша сказала, патэлефанаваць даволі бяспечна. Калі вы баіцеся тэлефанаваць, лайфхак. Я таксама, я баюся размаўляць нават з дактарамі ў Амерыцы па тэлефону. Мне такі жах, это штосьці беларускае. Можна патэлефанаваць у непрацоўны час. Патэлефанавалі, там кажуць, пакіньце вашае паведамленне. І вы там ім нагаварылі з паперкі гэты тэкст, і ўсё. Ці можна даслаць ліст. Зараз я ведаю шмат разумных беларусаў. Вон у чат GPT запыталі, дапамажы мне на ангельскай вось гэта зрабіць. Вам усё выдала. Таму наша моц у салідарнасці, у падтрымцы і кожнай па кропачкі. А калі вы нават не можаце гэта патэлефанаваць, напісаць, проста падзяліцеся інфармацыяй нават з тымі ж сябрамі амерыканцамі, з тымі суседзямі, калегамі. Падтрымайце Беларусь. Дзякуй вам, вялікі сябры, за прагляд. Пастаўце, калі вам бяспечна, падабайку, напішыце каментар, падпішыцеся на канал АБА. Дзякуй табе, Маша, за гутарку. Дзякуй, Воля. І жыве Беларусь! Жыве вечна!